Шчырай усмешкай сустракае свой кожны дзень мая сённяшняя суразмоўца, пісьменніца Валянціна Драбышэўская. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Валянціна Станіславовна, вось гляджу я вас на вашу усмешку. І от хачу працытаваць вашы радкі, наколькі от адпавядае тое, што вы пішаце, таму што ёсць на самой справе. Усміхніся і сонейка ўзыдзе, па вясёлцы пакоціцца ў май. Калі нават прачнешся ў крыўдзі, ты усмешкай свой дзень пачынай. Вы пачынаеце усмешкай свой дзень кожны? Амаль кожны. Так мяне вучылі бацькі. І кожная раніца у нас пачыналася з усмешкі. Мы усміхаліся адзін аднаму і віталіся. Ну вось, калі гаварыць пра вашых бацькоў, пра вашу радзіму, я даведаўся, што вы ўвогуле з тых слаўных мясцін, Мастоўшчына, так? Гэта вось такая наша земля, Гродзенская вобласць, гэта музей Белакоза. І от яго прозвішча, яго імя. А вы казалі, што вашы бацькі сябравалі з ім? Матуля, настаўніца беларускай мовы і літаратуры, і наогул усе настаўнікі ў нас у Мастоўскім раёне Гродзенскай вобласці вельмі сябруюць. І, канешне, гэты музей наведвала яна не адзін раз, і я там была, і я працавала там да 2010 года ў Мастоўскім раёне, і таму сваіх вучняў вазіла. Этнаграфічная музея, вось гэтая хатка, яна ж сапраўды як хатка з тога часу, і дзеці вельмі здзіўляюцца, а як тут жылі, калысачка якая вісіць, і там места не так шмат, а сем'і ж вялікія былі. І тады прыходзяць дзеці да высновы, што, напэўна, у працы людзі жылі, у згодзе між сабой. Таму што не галоўная плошча, праўда, а галоўнае, як ты жывеш на гэтай плошчы. Ну вось вы прыехалі ў сталіцу, вы прыйшлі ў школу сталічную, вы сустрэліся са сталічнымі вучнямі. Вось чым яны адрозніваліся ў параўнанні з вашымі вучнямі вашай радзімы? Дзеці не адрозніваюцца. Толькі магу сказаць, што сталічныя дзеці, яны маюць больш магчымасцей наведваць тэатры, так, знаёміцца з цікавымі людзьмі. У сельскіх дзяцей такой магчымасці няма, але у сельскіх школах, у раённых школах праводзяцца экскурсіі. І ў тэатры таксама, і ў бібліятэкі, і ў музеі. Напэўна, такога адрознення вялікага я не заўважыла. Тым больш, што я выкладала рускую мову і ў сельскай школе, і ў мінскай школе. Ну вось хацеў я пачаць нашу размову з таго, што вось я прысутнічаў, калі вам уручалі білет Усеармянскага саюза пісьменнікаў. Якім чынам вось беларуска Валянціна Драбышэўская стала сябрам Усеармянскага саюза пісьменнікаў? Для мяне гэта самой было дзіўна крыху, таму што я займалася перакладамі вершаў армянскіх паэтаў. І была такая паступіла прапанова правесці конкурс, таму што ў нас у Беларусі вялікая армянская дыаспара. І я пагадзілася, правялі конкурс, вы таксама прысутнічалі на мерапрыемстве. І мне ўручылі гэты білет. Таксама не толькі я адна, Міхаіл Павлович Пазняков у нас у гэтым саюзе і Анатолій Юрьевіч Аврутін. Усеармянскі саюз пісьменнікаў мае мэту аб'яднаць усіх літаратараў, якія пішуць на армянскай мове ўсяго свету, для таго, каб тварыць дзеля міру, дзеля таго, каб літаратура армянская гучала. А як вот калі вы зацікавіліся менавіта армянскай літаратуры, армянскай паэзіі? Я зацікавілася пасля знаёмства з адным з пісьменнікаў, вось Абгар Апінян, ён якраз такі ўзначальвае гэты саюз. Ён 5 гадоў ўзначальваў саюз пісьменнікаў Арменіі. І такія зносіны, нават віртуальныя, таму што я не бачыла яго ў жыцці,
открыли для меня армянскую литературу. А так как я все-таки филолог, и у нас была замежная литература и литература Союза Советских Социалистичных Республик, мы это все проходили, то я, видите, что сделала для себя такую основу, что армянская сучасная литература так само вельми-вельми моцная, прыгожая. Коли вы начали писать верши, и чем было выкликано ваше помкнение стать наставницей? Ну, по-перше, я пишу верши с самого раннего узросту. Я навыть еще писать не умела, а уже выходила и спевала песни. Моя мама працювала наставницей белорусской мови літератури, тата по національності поляк, був у захопленні від русской класики. І у мене така сім'я читаюча, окрім того і пишуча, тому що і тата, і мама у молодості, у дитинстві так само писали. І брат мой так само пише, тільки пише у стол. І ось гэтая цікавість до слова, я її уже відчула у самом маленькому узрості. Коли мама сидела, рыхтавалася до уроков, я подбегала и глядела, что там мама читает. И памятаю, что пасла корову, у нас была корова, як у вёсцы, хоть и семья интеллигентная была, але як без господарки, правда, у вёсцы. И коли я пасвела коров, я спевала песни, я сочиняла верши и тут же их читала. И коровы поглядали на меня. Это были первые такие мои глядачи. І ведаєте, так само маміна сестра, наставниця русской мови літератури, і у її висів портрет Сергія Олександровича Есеніна. А вона була молодая, пригожая, і я була впевнена, що гэта її жаніх. На моє питання, гэта твой жаніх, адказала, ні, гэта Сергій Есенін, гэта душа. І ось тады для мене поэты сталі асоціюватися з лекарами душ. І у першому класі я вже читала свої перші вірші, наставниця мене похвалила, Клеменс Рима Григорьевна, за що я вельми вдячна. І наогул наставники підтримували мене з першого класу. Я з першого класу виступала, читала свої вірші. А перший раз надрукувалася у 15 років. Газета «На стражі октября» на русской мові. Був надрукований мій перший вірш, так само на русской мові. Називався «Для чого я рождена». А от як ви лічите, для чого ви народжена? Я народилася для того, щоб дарити щастя, радість людям, які побач, з якими мені зводить життя. Тому що саме головне – поділитися добринею, теплинею серця. Так і бабульки мені вчили. Будь сумлінний і добрий. А добрий чоловік – дуже чоловік. А зараз мені хотілося б, щоб ви почитали свої вірші. Ну, я думаю, на якій мові? На білоруській? На білоруській, безумовно. Ну, коли ласка. Вірш до мови. Життё само вяде мяне да мовы, на летуценні крылаў не стае, як фенікс адраджаюся на нова і вершыкі запальваю свае. А дзесьці там, у добрую хвілінку, дзе ўсё чысцей, прасторней і ярчэй, бабуля мне завязвае хусцінку ад злых сурокаў і ад злых вачэй. Я хаджу, паважная такая, як пава па бабуліным двары, а зараз толькі рэха далятае. Унучачка, са мной пагавары. Даўно смакую, як цукеркі, словы. Яны ў радках бы зоркі зіхацяць. Жыццё само вядзе мяне да мовы, вытока і дзяцінства, і жыцця. Канешне, пра такую дзейнасць вашу, як тэатр, як самадзейнасць, як сцэнарыі, вы таксама некалькі слоў, можа, скажаце? Пішу сцэнарыі таксама з дзяцінства. Калісьці я адпачывала ў піянерскім лагеры Зубраня, была актывісткай, членам савета дружыны, і тады правяла першае ў жыцці мерапрыемства на ўвесь вялікі піянерскі лагер. Хвалявалася, не спала ўсю ноч. І потым, калі я прыехала ў школу да сябе на радзіму, я стала арганізоўваць сама мерапрыемства, вось там
на Новы год, пастаноўкі ставіць, пісаць сцэнарыі. Мне гэта вельмі падабалася. І вось так склалася па жыцці, што і дагэтуль я пішу сцэнарыі, просяць многія пісьменнікі, юбілейныя творчыя вечарыны дапамагчы правесці, напісаць сцэнарый. І таксама ўсё раблю з радасцю. І самі вы вядзеце гэтыя часам вечары? І вяду таксама. І сустрэчы былі з пісьменнікамі, вы праводзілі вот такія вот пазакласныя, скажам так сказаць, мерапрыемствы. Хачу адзначыць, што вельмі шмат мерапрыемстваў было праведзена ў 168-й школе, якой тады працавала намеснікам дырэктара. І для нашых дзяцей, вучняў, было вельмі дзіўна, што ў Беларусі столькі сучасных, добрых пісьменнікаў, з якімі яны ўсе пазнаёміліся асабіста. У нас была літаратурная студыя «Вобраз» створана ад Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. І акрамя таго, што мы запрашалі ў госці пісьменнікаў, мы яшчэ вывучалі іх творчасць. Мы чыталі вершы, дэкламавалі прыгожа, вучыліся. Мы задавалі пытанні пісьменнікам, паэтам. І ведаеце, што многія дзеці натхніліся сустрэчамі і сталі пісаць самі вершы, апавяданні і друкавацца у нашых газетах і часопісах. Наша апытанка. І вось, калі я слухаў вас, нарадзілася вот такое пытанне. Назавіце, калі ласка, вашых любімых творцаў рускай літаратуры, беларускай літаратуры і польскай літаратуры. Рускай літаратуры Фёдор Дастаеўскі, беларускай Уладзімір Караткевіч і польска-беларускай Адам Міцкевіч. Ну што ж, харошая кампанія, як кажуць. І яшчэ адно такое пытанне. Працытуйце любімую байку ці любімы беларускі гумарыстычны верш, таму што вы яшчэ і байкапісец. Давайте я пачытаю верш «Барадатым». Давай. Так, зараз усе, уся моладзь, хлопцы барадатыя. І вы таксама моладзь, ну, і пасуе вам, так? Падабаюцца мне барадатыя, бо не сквапныя, не зацятыя, не насатыя, не губатыя, а прыгожыя барадатыя. Вось знайду я сабе барадатага, да не сквапнага, не зацятага, не насатага, не губатага, а прыгожага барадатага. Заспяваю свайму барадатаму, да не сквапнаму, не зацятаму, не насатаму, не губатаму, а прыгожаму барадатаму, што кахаю яго барадатага. Усміхнецца ў адказ барадаты, да не сквапны зусім, не зацяты, не насаты, амаль не губаты, а дурненькі такі барадаты. Скажы мне, нешта ты худаватая, невысокая, да не губатая, не шыкоўная, а вуглаватая. Тут прырода, відаць, вінаватая. І пакрочу я з крыўдай да хаты, нешта не зразумеў барадаты. Ну што ж, я не чакаў такога верша, ужо пра маю лысіну былі, так сказаць, вот мае госці, так сказаць, гаварылі, а вось пра бараду яшчэ не гаварылі. Дзякую вам. Ну і на завяршэнне скажыце, калі ласка, вось так я пытаюся у сваіх гасцей. Можа быць, я нейкае пытанне вам не задаў, якое вы хацелі, каб я задаў? Ёсць такое пытанне. Ведаеце, што я выкладала ў свой час у 2000 годзе беларускую мову. Так сталася, што дырэктар мяне паклікаў, кажа, ты філолог, руская мова, вось, трэба выкладаць і беларускую мову і літаратуру. І я так старанна рыхтавалася да урокаў. Памятаю, у мяне 9 клас, тэма творчасць Янкі Купалы. І я думаю, як цікава дзецям пачаць урок, каб дзеці зацікавіліся. Я напісала верш «У купальскую ноч», і ў гэтым вершы сустракаюцца назвы твораў Янкі Купалы. І вучні слухалі уважліва і запісвалі так, якія назвы яны пачулі. І ну, з радасці вам пачытаю гэты верш. «У купальскую ноч, у купальскую ноч, у загадкавую, незвычайную, таямніцай жыцця кветка папараць дзіўна цвіце. Разгараецца вогнішча, яркае, выратавальнае, і натхненне ад вогнішча ў сэрцы людскія ідзе. Неўміручы купала, імя яго вершамі ўплецена ў абрысы гісторыі маці-радзімы навек.
і лучыны паэта, стагоддзям святло не замецена, бо адвечную песню заўсёды пяе чалавек. Дзе радок да радка, успамінаў курган узвышаецца, над свабоднаю спадчынай песні лунаюць часцей. А купалава вогнішча ярка штогод разгараецца, каб удзіць патаемнае ў сэрцах тутэйшых людзей. Ну вось так урок вы змаглі і дзецям расказаць пра творчасць Купалы. Дзякую вам вялікі. Нагадаю нашым тэлегледачам, што сёння маёй суразмоўцай была педагог, паэтка Валянціна Драбышэўская. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.